Вітаю вас, мої шановні сябри, на каналі Вохра Сервіс. Свяйкіну, мана брангу з другой і Вохра Сервіс канала. І сёння на маім сервісному столе сапраўдны трэш-контент, так бы мовіць, 18+. І сёння на маім сервісным столе видеокартка GT 610. Дык вось, аднойчы на адной з кропак па вывазу кантэйнераў са смеццем да мяне падышоў мой напарнік Рычардас, паказаў на чорны пакет і сказаў: «Цябе гэта можа зацікавіць». Я разгарнуў той пакет і ўбачыў там вялікі сістэмнік. Зразумела, я адразу прыкінуў начынку гэтага сістэмніка. Сістэмнік быў стары. Там была нейкая матчна плата на платформе DDR2 аператыўнай памяці. Там яшчэ быў паўночны і паўдзённы масты. Зразумела, што жалеза вельмі старое, і мне такое ўжо не патрэбнае. Я адтуль узяў толькі вентылятар і таксама відэакартку GT 610 ад фірмы Asus. А зараз адкажу на пытанне, навошта мне спатрэбілася гэтая старая відэакартка. Справа ў тым, што ў майстэрні заўсёды павінна знаходзіцца даволі шмат тэставага абсталявання, сярод якога тэставыя стэнды з кампоўскімі матчнымі платамі. Напрыклад, для тэставання HDD, для тэставання SSD, для тэставання DDR3 памяці, для тэставання DDR4 памяці. Вось ужо як мінімум 2 тэставых стэнда з кампоўскімі платамі. І зразумела, што самая простая відэакартка, яна для гэтых мэтаў патрэбная. У тым сістэмніку я ўжо знутры пабачыў іржу. Мне ўжо стала зразумела, што ён захоўваўся ў нейкім сырым месцы. І, паверце мне, я не пашкадаваў, што мы працуем у пальчатках. Праз некалькі хвілінаў мне стала зразумела, што гэтая відэакартка можа стаць файным кантэнтам для майго канала. Мне падалося адразу, што яна выпацкана прусаковымі лічынкамі. Адразу ў галаве ўзнік сцэнар там з назвай відэароліка «Відэакартка з планеты прусакоў». Як гэта крута. Але ж скрупулёзны агляд відэакарткі пры дапамозе павелічальных акуляраў і гуглянне ў сеціве выявіла, што на тэксталіце усяго ліж мышыныя какашкі. Элементарна, Ватсон. Такім чынам, якасць тэксталіта вытворцы Asus жорстка праверана мышынымі какашкамі і секунамі. І, зразумела, вельмі цікава, ці выжыла пасля такіх катаванняў дадзеная відэакартка. З чаго мы пачнем нашу сервісную працу? Правильно. Disinfection. Hard disinfection. Поехали.
Таким чынам, шаноўнае мае, першы раунд спаборніцтва паміж мышынымі какашкамі і відэакарткай GT 610 скончыўся на карысць мышыных какашкаў. Справа ў тым, што з цягам часу мышыныя фекальныя масы вельмі моцна закарэлі і адбыўся даволі непрыемны працэс дыфузіі. І гэтая маса пачала нагадваць сталактыты. На пачатку я з імі змагаўся ізапрапілавым спіртам. Эфектыўнасць невялікая. Надалей я вырашыў прыбегнуць да больш тэрмаядравага сродку з аўтамабільнай індустрыі. Нават прачытаць складана назву гэтага спрэя. Але ж, скарыстаўшыся блакнотам, я зараз гэта паспрабую зрабіць. Ачышчальнік адкладаў на клапанах рэцыркуляцыі адпрацаваных газаў у сістэмах турбанаддуву. Офігеть. Я так разумею, што тутка прысутнічае ацэтон і бензін. Па меншай меры гэта тое, што адчуваецца на пах. Пакуль я яго дабаўляў на тэксталіт, праваняў усе пакоі. Эфектыўнасць лепшая, чым у ізапрапілавага спірту. І ў роздумах, што ж мне рабіць з гэтым вось закарэлым брудам, а ён тут паўсюль, я узгадаў пра усім вядомы накіп у электраімбрыках. Некаторыя выціскаюць у імбрыкі лімоны і спадзяюцца, што гэта выдаліць накіп. Але ж вынік вельмі нязначны. А вось калі выкарыстаць звычайны сталовы воцат, эфект проста каласальны. Дастаткова заліць воцат у імбрык, пачакаць 2-3 гадзіны, і ён чысцюткі і новенькі, амаль што як з крамы. Дык вось, шаноўныя мае, плату мы будзем замочваць менавіта у воцату. Мне прыйшлося відэакартку падрыхтаваць. Перш за ўсё я зняў вентылятар, бо ёсць верагоднасць яго пашкоджыць. Астатняе ўсё вось у такім выглядзе будзем тапіць у воцату. Каб тутака не дыхаць у пакоях выпарэннямі воцату, нам спатрэбіцца ёмістасць з вечкай. Нішто нам не перашкаджае эксперыментаваць. У дадзеным выпадку рызыка не азначаная. Толькі страчаны час, але тым не менш мы атрымаем унікальны вопыт. Паехалі! Заліваем воцат і топім, бяссорамна топім відэакартку у воцату. І шрубікі таксама. Настойваем зелье GT 610 недзе 2-3 гадзіны, а там паглядзім. І вы ведаеце, шаноўныя, ужо літаральна праз 5 хвілінаў я назіраю адслаенне закарэлых фекальных масаў. Вось яны адслаіліся і плаваюць у воцту. І, шаноўныя, хачу вам прадэманстраваць прамежкавы вынік замочвання відэакарткі GT 610 у звычайным сталовым воцату праз 2 гадзіны. Адчыняем. Бачна, што відэакартка стала выглядаць значна лепей. Нават лагатып Asus высветліўся. Закарэлая маса размачылася і адпадае. Можна усмяхацца колькі заўгодна, можна сцябацца колькі заўгодна, але ж факт застаецца фактам. Звычайны сталовы воцат, які выкарыстоўваюць гаспадыні на кухні, у дадзеным выпадку апынуўся куды больш эфектыўным сродкам, чым тыя вадкасці, якімі мы карысталіся дагэтуль.
Таксама хачу звярнуць вашу увагу, што і іржа са шрубаў яна таксама ачышчаецца. Вось гэта ў нас пластык чыпоў відэапамяці, на іх вельмі моцна быў закарэўшы бруд, і ён таксама адвальваецца. Што вельмі файна, паглядзіце, як воцат асцярожна ставіцца да папяровых налепкаў. Неверагодна, што сказаць. Леді and джентльмен, і ў другім раўндзе спаборніцтва за жыццё відэакарткі GT 610 сталовы воцат адправіў мышыныя какашкі і сіпуны ў нокдаун. Чаму ў нокдаун, а не ў нокаут? Таму што барацьба за жыццё відэакарткі Asus яшчэ наперадзе, бо мы пакуль што не ведаем, якую шкоду нанеслі гэтыя брудныя закарэлыя масы тэксталіту, радыёэлектронным кампанентам і прыпою. І зараз мы будзем праз Рафаэля, менавіта так я называю свой мікраскоп RF4, глядзець, што ў нас адбываецца на плаце. А на плаце у нас адбываецца наступнае. Ёсць пару месцаў, дзе уздзьмуўся, адслаюўся ад медзі. Вось, напрыклад, тутака. Вось тутака бачна добра таксама. У прынцыпе, нічога страшнага тут няма. Паверхня медзі яна ў добрым стане, і проста гэтыя месцы зачышчаюцца, і паверху яны фарбуюцца UV маскай. Вось і ўсё. У нас ёсць месцы, дзе жоўта-памаранчавыя адкладанні соляў выялі прыпой. Вось, напрыклад, вось тутака. Бачна, што былі такія солевыя адкладанні, і вось яны павыядалі прыпой, разбурылі. Гэтае месцы трэба будзе прапайваць па новай. Вось тут таксама бачна пашкоджаны прыпой. Яго проста тут не стала. Гэта тутака ў нас распаяныя, я так разумею, кандэнсатары. У агульным пайка радыёэлектронных кампанентаў захавалася, за выключэннем некаторых месцаў. Вось, напрыклад, у гэтым месцы добра бачна, што адкладанні солевыя яны выялі прыпой, ператварыўшы яго вось у такі пыл, такую пылавую масу. Гэтыя ўсе месцы трэба будзе прапайваць. Самае дрэннае гэта тое, што солевыя жоўта-памаранчавыя масы яны праніклі пад чыпы відэапамяці. Вось мы бачым. Мы ўжо ведаем, што яны ператвараюць прыпой у пыл, і таму з гэтага вынікае, што пад чіпамі відэапамяці пайка будзе разбурная. І самым лепшым рашэннем будзе выпаивать чипы, зачищать их посадочные месцы, рыболить и запаивать назад. Другого выйсця я не бачу. Можна ўсё гэта вымываць у
ультрагукавой ванне, але ж захаванне БГ-пайкі пад чыпамі пад вялізным і вялізным пытаннем. Месцы з пашкоджаным тэксталітам я залакіраваў маскай. Думаў вырабіць бела-чырвоную карціну, але ж маска, якая падавалася мне белай, яна ў выніку апынулася празрыстай. Атрымалася так, як атрымалася. Давайте з вами зробім папярэднія замеры супраціўлення на плаце відэакарткі перад тым, як мы будзем выпайваць верхні рад відэапамяці. Для чаго гэта? Каб пасля выпайкі чіпоў відэапамяці убачыць розніцу. Давайте з вами адразу замераем 12-вольтовую лінію на шыне PCI Express. 57 кілаомаў. Норма. Зараз замераем лінію 3,3 вольта, 1,5 кілаома. Будем лічыць, што норма. Пераварочваем відэакартку, значыць замераем зараз лінію сілкавання ГПУ, вось на гэтым дроселе. 8 Ом. Будем лічыць, што нормально. Зараз замераем лінію сілкавання відэапамяці і кантролера відэапамяці. 9 Ом. А вось тут у нас аномалия. Супраціўленне заниженное, значно заниженное. Гипотеза такая, что супраціўленне занижаюць вокіслы і солевые адкладанні под вось гэтымі трыма банкамі відэапамяці. Значыць, мы будзем зараз здымаць вось гэтыя 4 чіпа і замераць супраціўленне по новой. Будем спадзявацца, што супраціўленне у нас выраўняецца до нормы. На гэтым баку все добра. Тут такая пайка под чіпамі відэапамяці файная, бо на гэтым баку заліцця у нас не было. Працягваем, шаноўныя мае, барацьбу за жыццё відэакарткі Asus GT610. Я яе падрыхтаваў для выпайкі памяці. Значыць, сам ГПУ я абараніў спачатку каптонавым скотчем, а паверху алюмініевым скотчем. Тое ж самае абараніў цвёрдацельныя кандэнсатары і канектары. А выкарыстоўваць мы будзем ніжні падагрэў. Значыць, ёсць у мяне вось такі агрэгат. Made in Nikopol, Украіна. Я на ім буду, зразумела, рабіць рамонты мабільнікаў і планшетаў. Паверхня яго прамавугольная, выцягнутая для рамонта
нашай відэакарткі тое, што патрэбна. Таким чынам, чипы відэапамяці 4 штукі знятыя, пасадачныя пляцоўкі зачышчаны, бруд таксама зачышчаны, гэтыя лёгка даліся, а вось гэты прыжэлым месцам адціраў вельмі доўга. Далей тут ужо ёсць верагоднасць пашкодзіць тэксталіт і дарожкі. Давайте з вами замераем супраціўленне па лініі сілкавання відэапамяці. І у нас засталося тых жа самых 9,5 ома. Гэта вельмі дрэнна. Першыя нашыя спадзяванні абрушыліся. Што мы зараз будзем рабіць? Ёсць верагоднасць, што які-небудзь з кандэнсатараў у нас падох у кароткім. Таму зараз вот сюды, на дросель, у лінію сілкавання відэапамяці, мы будзем падаваць 1 вольт. І будзем праз теплавізор глядзець, што ў нас грэецца. Так, ну што, падаём 1,2 вольта у лінію сілкавання DDR3 памяці. Спажыванне 440 мА. І разаграецца у нас відэачып GPU. До 34 градусаў разаграецца левы ніжні вугал крыстала GPU. Убраў сілкаванне, пайшло ахладжацца. Ну, думаю, што ўсё зразумела. На жаль, па каналах кантролера відэапамяці у нас падох GPU. Падсабраў, шаноўныя мае, я тэставы стэнд, і зараз, нягледзячы на супраціўленне 9,5 Ом па лініі сілкавання GDR3 памяці, мы паспрабуем запусціць відэакартку без 4 чіпоў памяці. У нас на плаце зараз усяго лиш 4 чіпа відэапамяці з патрэбных 8. Поехали! И включаем плату. Увага на монитор. Yes! Опля! У нас пайшла выява з артефактамі. Вось такія артефакты, яны менавіта магчымы з-за недахопу чіпоў відэапамяці.
без сістэмы ахладжэння зараз ГПУ пачаў грэцца, таму я пакуль што выключаю. Атрымліваецца, што яна запусцілася, усе напругі падняліся. Ну, паспрабуем запаяць зараз чіпы назад, атрыболім іх і паглядзім, як будзе паводзіць сябе відэакартка. Ці скажацца гэта нізкае супраціўленне на яе працы. Гэта дзіва, пасля такіх катаванняў відэакартка стартанула. Шановная, по другому разу сабраў я тэставы стэнд, уставіў нашу відэакартку пасля рыбола і зараз мы будзем яе спрабаваць запусціць. Паглядзім, што адбудзецца пасля запайкі чіпоў. Чіпоў зараз усе 8. Значыць, я у пэўнай меры хвалююся. Нішто чалавечае мне не чужое. Справа ў тым, што ўжо назапашана і апрацавана каля 30 гігабайтаў відэадубляў. Акрамя таго, страчана было даволі шмат часу. І зразумела, што мне па-чалавечы шкада гэта ўсё губляць і хочацца, каб гэты рамонт завяршыўся станоўчым вынікам. Таму маё хваляванне можна зразумець. Вось я пакажу, што зверху запаяны 4 чіпа відэапамяці. Відэакартка пакуль што без сістэмы ахладжэння. На гэты раз я яе падключыў не праз DVI, а праз VGA. Спрабуем запусціць. Уключаем кампоўскую плату. Запушчаем. І зараз мы даведаемся вынік усіх нашых высілкаў і намаганняў. Увага на монітор. Што адбудзецца, ці нічога не адбудзецца. Оба! І ёсць карцінка. Ёсць карцінка, вы ўсё бачылі самі і без артефактаў. Значыць, на 4 чіпах былі артефакты, на 8 артефакты зніклі. Адключаю, каб чіп не перагрэўся. Фух, Windows я усталяваў, драйвер NVIDIA прыйшлося спампаваць з інтэрнэта і хачу зараз вам у дыспетчеры прыладаў паказаць, што драйвер у нас усталяваўся і прылада працуе нармальна. Што нам паказвае AIDA? Сумарная інфармацыя GeForce GT 610 на 1 гигабайт. Значит, оперативная память видеокартки
вызначилась. Температура. Узгадаю, што я на чып намазаў тэрмапасту GD900, а тэмпература ўсяго лишь 30 градусаў. Вентылятор у нас двухпіновы і драйвер абароты вентылятора не мяняе. У нас вентылятор як круціўся на 60 сотках, так і круціцца. Ну што жадаць, гэтая картка вельмі простая. Ну і апошні вельмі важны момант. Давайте запустим фурмарк. Паглядзім, што ў нас там адбудзецца. ГПУ стресс-тест. Гоу! І бублік у нас пачаў круціцца. Зразумела, што круціцца рвана. FPS увогуле у карткі аніякая. Тым не менш, гэты тэст вельмі важны для выяўлення працаздольнасці. І як вы ўжо зразумелі, відэакартка Asus GT610 адправіла мышыныя какашкі і секуны ў нокаут. У дадзены момант касматы бублік ужо круціцца каля гадзіны. Максімальная тэмпература не перавышае 59 градусаў па Цельсію. Тэмпература трымаецца вельмі раўнюсенька, палёт нармальны. Канешне, я не магу сказаць, што трымаў нейкую зацікаўленасць вось у гэтай простай жалезцы 2012 года вытворчасці. Але ж мне хацелася праверыць свае сілы. Ці змагу я узняць гэты маленькі дэвайс, які на першы погляд казаўся няўздымным. Ну і таксама я хацеў паказаць вам сапраўдны трэш-кантэнт. Ну а зараз трошкі падсумуем вынікі. Спачатку мы адціралі тэксталіт ад моцнага бруду. Выкарыстоўвалі ажно 3 хімічных сродка. Ізапрапілавы спірт, аўтамабільны спрей, і ў выніку усім даў фору звычайны сталовы воцат. Таму менавіта воцат я уводжу ў сваю лабараторыю для пастаяннага карыстання. Па-другое, мяне вельмі збянтэжыла 9,5 омаў па лініі кантролера відэапамяці. Мне здавалася, што гэтае супраціўленне анамальнае. Сярод сервіснікаў бытуе меркаванне, што нормай па відэапамяці трэба лічыць супраціўленне вышэй 30 омаў. У нас жа толькі 9,5. Мы гэтую праблему пастараліся выявіць пры дапамозе цеплавізійнай камеры. І у нас на плаце фактычна грэлася две вобласці. Сам відэачып, а таксама вось гэтыя рэзістары і кандэнсатары на ўскрайку. Яны былі прыблізна той же самай тэмпературы, што і відэачып. За кадрам я выпаіваў гэтыя кандэнсатары і правяраў іх на кароткае. І ўрэшце рэштаў мы знялі 4 мікрасхемы відэапамяці, атрыболілі іх і запаялі назад. І вуаля, не ведаю як вы, а я, шчыра кажучы, засумаваў па той добрай старой якасці, недзе 10-гадовай, 15-гадовай даўніны. У сучасным свеце такой якасці зараз вельмі не хапае. І ўрэшце настаў момант развітвацца. Усяго вам самага найлепшага. Да сустрэчы падчас наступнага рамонту на канале Вохра Сервіс. І няхай вашы дэвайсы жывуць вечна. Ікі.